Хоць былыя гада, што гэтыя людзі прыедуць сюда. Меркель з Оландом у нашем дворце были, как в Антарктике мухи цеце. Ах, ах, сустрэча ў вярхах. Мо нехта дапаможа, ці Хрыстос, ці то Аллах. А наш президент в ведрах кофе носил, хотел напоить этот весь коллектив. Для Меркель в яго наготове цветы, а Путина он называет на ты. Ты што, Саўка, а як жа субардынацыя? Не называе ён яго на ты. Субординация. У тебя не называет, у меня называет. Ах, ах, сустрэча ў вярхах. Цікава, што чакае перамога ці то крах. А Петр Порошенко ему говорит, что Путин играет совсем не в гамбит. И даже не в шашки, и не в преферанс, а просто наперстки расставил для нас. Ах, ах, сустрэча ў вярхах. Хацелася б, вядома, каб наш свет не страціў дах. Один журналист кофе так перапил, что гавкал на всех мимо кто проходил. А может, кого-то он и укусил. Такой во дворце вот был корпоратив. Ах, ах, сустрэча ў вярхах. Мо нехта дапаможа, ці Хрыстос, ці то Аллах.